І ось так. Фу. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ха. Здивляетеся, что у моих лапах отвертка? Ха. Ви яшчэ не тое убачыце. Так, трошки намаганняў, і у мяне атрымаецца. Ой, пакуль што гэта сакрэт. Ой. О! Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Топа. Салют! Цішэй, калі ласка, у мяне вельмі адказная справа. А калі ты будзеш крычаць, можа адбыцца збой праграмы. Ой, Топочка, як цікаво. А что за программа у тебе? Для чего она? Ой, Яночка, ну якая ты дапытлівая. Набярыся цярплівасці. Хутка пра ўсё даведаешся. Топа, я твоя лепшая сяброўка. А ты мне не отказываешь, что отбывается у нашем покойчику? Ой. Фу, разумею, что ты не отчепишься, пакуль не расскажу усе падрабязнасці. Правильно разумеешь. Таму хутенька дзяліся со мной своим секретом. Над чым ты зараз працуеш? Яночка, я ствараю машину часу. Машину часу? Менавіта. Даведалася, што хацела. Так, цяпер не перашкаджай. Я працягваю працаваць. Ой, Топочка, почекай. Ой. Ты меня здивил, так здивил. Як ты думала? Усё вельмі сур'ёзна. Разумею, что серьезно. Топа, Ну Топа, что? открой секрет. Ты хочешь на машине часу отправиться у будущее, поглядеть, якими гаджетами будут скористаться дети простогоді, ці доведаться, які у них будут книжки, и ці не перестанут дети цікавиться мультфильмами. Янка, А, не отгадала. зразумела. Ты плануешь отправиться не у будущее, а у минулое, так? Ха, ну теперь отгадала. Ой, а можно я с тобой? Мне так хочется прокатиться на сапраўдным динозавре и зрабіць фото на спине мамонта. До динозавров и мамонтов отправляйся без мяне. А лепш змайструй свою машину часу. И увогуле, ты мне, Яночка, перешкаджаешь. Займися пакуль што своими справами. А я, допрацую механизм. Топочка, Топочка, Ну, але мне хочется отправиться у подорожья на машине часу с тобой, своим лепшим сябром. Откажи, калі ласка, ці ў далёкае мінулае ты поляціш? Яна, мне трэба вярнуцца ў сённяшнюю раніцу. У сённяшнюю раніцу? А што за падарожжа ў мінулае такое? Сёння гэта сёння. Але раніца прайшла, а ў мяне там засталася вельмі важная справа. А няўжо машына часу можа здзейсніць такое кароткае падарожжа? Пакуль што я гэтага не ведаю, але старанна працую над канструкцыяй. Яночка, адыдзіся, калі ласка. Ну, час ідзе, мне машыну дарабіць трэба. Добра, Топочка, толькі одно пытанне. А можна і я з табою сённяшнюю раніцу палячу? Калі можна пачаць сённяшні дзень спачатку, я выберу другую прычоску. Ну, добра, возьму цябе. Толькі дай слова, што не будзеш пакуль што мяне ад важнай справы адрываць. Даю слово, буду сядзець і чакаць, калі можна будзе ў мінулае адправіцца. Правильно,
Чакай, хутка буде випробування техніки. Ой, хутчей би. Так, і ось так. Фу, готово. Зараз буде випробування. Яночка, настройся на польот. Ой, настроїлася. Так, 3, 2, Ага. 1. Ой. Все, Яночка, полетели у меня! Ау. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Дядуля? Так, я дядуля Добродей. Мне уже не познали? Добрий вечір, дядулечко. Я думаю, ми вас познали. Янка, А, не добрый вечер, а доброго ранку. Мы ж прилетели у раницу. правильно. Доброго ранку, поважаний дядулечка Добродей. Что за блытанина? Какая раница? Вечер? Колыханка у эфиры? Что с моими малыми отбывается? Дядулечко, то позмайстравав машину часу, повернуться у сьогоднішню раніцю. А я з ним полетіла. Мені треба прическу переробити. А у меня важная ранешняя справа есть. Ми гэтыя справи по-іншому зробимо і хутенько на машині часу увечер вернемся. Ну, якраз на мультфильм поспеем. Грандиозные планы, скажу я вам. Только на машине часу вы никуда не отлетели. Вы тут, у колыханцы, и зараз вечер. А Ну, як не отлетели? Так, усё треба виправити. Пашко, ти напевно щось не докрутив у своїй машині. Ага. Так, усё за того, что ты, Яночка, меня отрывала увесь час пытаннями. Топочка, подялися, коли ласка, а навошта ж табе спатрэбілася вярнуцца у сённяшнюю раніцу? Ой, дядулечка, ну... Ну, Я сёння не вельмі прыгожа пагаварыў з адным хлопчыкам. так, рассказывай. Ну, Ну, мне вельмі хацелася пагуляць з яго машынкай з пультам кіравання. ага. Я ўзяў і пачаў яе ганяць. І незнарок нешта зламаў на пульце. Ой-ой, упэўнена, што хлопчыку гэта зусім не спадабалася. Так, непрыемная гісторыя. Ён пачаў плакаць. О, А я яшчэ сказаў яму, што ён скнара. І вярнуў машынку. А потым дадаў, што больш сябраваць з ім не буду. А хлопчык што ў адказ? Ой, Яночка, яшчэ гучней заплакаў из-за зламанай машынкі, из-за маіх слоў. ой, зусім дрэнна атрымалася. Так, дзядулечка, вось я і вырашыў змайстраваць машыну часу, каб вярнуцца ў сённяшнюю раніцу. І не браць тую машынку, і не ламаць яе. А галоўнае, не сварыцца з сябрам. Памірыцца сябрам, гэта ты правильно придумаў, Топа. А вось машина часу, ой, даволі складаны прыбор. І ніколі не ведаеш, як ён стане працаваць. Паляціць ці не? А ў тваёй сітуацыі можна ўсё прасцей паправіць, без складанай машыны. А як гэта, дзядулечка? Просто хутенька збегаць да таго хлопчыка, папрасіць у яго прабачэння і памірыцца. О, усё так проста? А, і чым хутчэй ты гэта зробіш, тым лепш і для цябе, і для хлопчыка. Дзядулечка, тады я лячу да яго мірыцца. А мы пакуль паглядзім цікавую мультыплікацыйную казку. Ой. Дядулечка, Ага. дякую, что вы мне подказали добрый способ вернуть сябра. І машина часу не спатрэбілася. Я попросил прабачэння и пообещал отремонтовать цацку. Дядулечка, а вы мне допоможете? Канешне, Топа. Ну, а зараз
час рыхтавацца да сну. Чистим зубки, мыем тварики и бяжем у ложечки на мягкие подушечки под любимые ковдрочки. Вочки закрываются, сны казки починаются. Яночка, полетели. Полетели. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.